Молитва перед Найсвятейшим Сакраментом. Пане Езу Хрысте, Ты з любові да людзей днём і ноччу знаходзішся ў гэтым Найсвятейшым Сакраменце. Поўны міласэрнасці і любові чакаеш, запрашаеш і прымаеш усіх, хто прыходзіць Цябе наведаць. Веру, што Ты прысутнічаеш у сакраменце алтара. Схіляюся перад Табою ў сваёй нікчэмнасці і дзякую за ўсе ласкі, якімі Ты мяне адарыў. Асабліва за тое, што Ты сябе самога даў у гэтым сакраменце, што сваю Найсвятейшую Маці Ты учыніў маёю апякункаю і што мяне заахвоціў наведаць Цябе ў гэтай святыні. О мой Езу, люблю Цябе ўсім сэрцам, шкадую, што бязмежную дабрыню Тваю так часта засмучаў. Пастанаўляю з дапамогай Тваёй ласкі ужо больш не абражаць Цябе, а цяпер, хоць нічога і не маю, цалкам аддаюся Табе і поўнасцю выракаюся сваёй волі, пачуццяў і жаданняў. З гэтага моманту распараджайся мною і тым, што маё, як Табе, Пане, падабаецца. Прашу толькі і прагну Тваёй святой любові і Тваёй ласкі, каб вытрымаць у добрым і заўсёды выконваць Тваю волю. Даручаю Табе душы, якія церпяць у чыстцы, перадусім тыя, што асабліва пабожна ушаноўвалі Найсвятейшы Сакрамент і Найсвятейшую Панну Марыю. Даручаю Табе таксама ўсіх грэшнікаў, мой любы збаўца, далучы ўсе мае пачуцці да пачуццяў Твайго літасцівага сэрца. Ахвярую іх Айцу Твайму спрадвечнаму, просячы Яго ў імя Тваё, каб з любовію да Цябе прыняў мае просьбы і выслухаў. Аман. Малітва праслаўлення. Хай будзе Бог праслаўлёны, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлёны Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе узвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена Найсвятейшае сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе узвялічаны Езус Хрыстус у Найсвятейшым Сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ушанавана Найсвятейшая Панна Марыя, хай будзе ушанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ушанавана поўнае хвалы яе ў небаўзяцце. Хай будзе ушанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ушанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Аман. Малітва за святароў. Ойча нябесны, Тваёй апецы давяраем нашых пастыраў, якія падаюць нам хлеб Слова Божага і хлеб эўхарыстычны. Дай ім сілу для працы і айцоўскае сэрца, каб мы праз іх паслугу маглі дайсці да збаўлення вечнага. Аман. Малітва за памерлых святароў. Божа, Ты паклікаў святароў да сваёй службы і ўчыніў іх пастарамі нашых душаў. Аддаю Табе ў апеку ўсіх памерлых святароў, якія пры жыцці вялі мяне да Цябе. Выслухай маю малітву і дай ім шчасце ў небе разам з усімі апосталамі. Аман.